Беларускі нацыянальны рух адначасова і тыповы, і нетыповы для нашага рэгіёну Еўропы. Ён агулам лічыцца паспяховым, бо беларусы маюць уласную незалежную дзяржаву. А з другого боку, што гэта за нацыянальная дзяржава, у якой нацыянальная мова знаходзіцца на грані вымірання. Таксама і дзяржаўнасць весь час пад пагрозай знікнення. Прычыны такой сітуацыі трэба шукаць у гісторыі і найперш у 19 стагоддзі, у эпоху, калі ў цэнтральна-ўсходняй Еўропе нараджаліся нацыяналізмы. У заходняй Еўропе сучасныя нацыі ствараліся дзяржавамі, якія ў 17-19 стагоддзях аб'ядноўвалі в адно цэлае дзесяткі разнастайных вобласцяў, адметных традыцыямі, культурай, дыялектамі, а часам і з зусім іншай мовай. У нашым еўрапейскім рэгіёне цэнтральна-ўсходняй Еўропе было наадварот. Нацыянальныя рухі стваралі дзяржаву. Завяршыць гэтую справу ўдалося ў пераважнай большасці ўжо ў 20 стагоддзі напрыканцы Першай святовай вайны. Беларусь стала часткай цэнтральна-ўсходняй Еўропы яшчэ ў сярэднявеччы, у 13-14 стагоддзях, і гістарычныя працэсы ў краіне праходзілі хоць са сваімі адметнасцямі, але ў агульным рэчышчы з суседзямі – палякамі, украінцамі, чэхамі, славакамі і іншымі народамі рэгіёну. Паводле, можна сказаць, класічнай тэорыі чэха Міраслава Гроха, усе нацыянальныя рухі ў цэнтральна-ўсходняй Еўропе прайшлі тры фазы. Першая фаза – гэта вывучэнне традыцыйнай культуры, стварэнне тэарэтычнай асновы нацыяналізму. Другая фаза – нацыянальнай агітацыі, калі невялікая група інтэлігенцыі пачынае пераконваць супольнасць, што на народ. І трэця фаза – масавая, калі працэс нацыяўтварэння выходзіць у незваротную стадыю. І трэба сказаць, што ўсіх народаў цэнтральна-ўсходняй Еўропы гэтыя фазы хоць былі непазбежнымі, але праходзілі па-свойму і не абавязкова ў той самы час. Гісторыкі распрацавалі класіфікацыю нацыянальных рухаў у цэнтральна-ўсходняй Еўропе паводле сацыяльнай структуры. Выдзелілі тры групы. Першая – нацыянальныя рухі з прадстаўніцтвам усіх галоўных сацыяльных слаёў. Это значыць шляхты, мяшчанства, інтэлігенцыі, сялян, рамеснікаў, рабочых. Да яе належалі палякі, венгры, румыны. Другая група – нацыянальныя рухі, у якіх не ўдзельнічала шляхта, вельмі важны і актыўны чыннік. Это чэхі, латышы. І трэцяя група – нацыянальныя рухі, у якіх не ўдзельнічалі шляхта і мяшчанства. То ўжо гэтак званыя сялянскія народы. Пра адметнасць, спецыфіку і месца беларусаў у гэтай класіфікацыі найлепш распавядзе спецыяліст, доктар гістарычных навук Сергей Токць. Сергей, што такое сялянскі народ? Сялянскі народ – гэта тэрмін, які выкарыстоўваецца даследчыкамі нацыянальных рухаў і датычыцца тых народаў, якія ў эпоху нацыяналізму ў 19 стагоддзі страцілі ці не мелі на той час сваіх шляхецкіх элітаў, а нават і мяшчанскіх часам элітаў, якія былі засіміляваныя суседнімі, больш магутнымі на той час народамі. І беларусы належалі да гэтага? Я думаю, беларусаў, конечно, можна несумненна аднесці, таксама, як і украінцаў, літоўцаў, эстонцаў, латышоў, ну і яшчэ з дзесятак этнічных супольнасцяў тагачаснай Еўропы. А як пачыналіся нацыянальныя рухі ў гэтых званых сялянскіх народаў? Пачыналіся вельмі падобна. Першы этап ці першая фаза – гэта была навукова-асветная фаза. Патрэбна было стварыць вобраз сялянскага народа з дапамогай філалагічных, гістарычных, этнаграфічных даследаванняў. Напісаць слоўнікі, мапы і тое, што, па сутнасці, вызначала вобраз гэтага народа ў вачах і навуковай супольнасці проста адукаваных людзей. Вывучэнне традыцыйнай сялянскай культуры. І ў першую чаргу, канешне, традыцыйнай сялянскай культуры. Ад канца 16-го, пачатку 17-го стагоддзя пачаўся сістэмны крызіс беларускай культуры. Уваход краіны ў шляхецкую рэспубліку Рэч Паспалітую абодвух народаў прыспешыў паланізацыю сацыяльнай эліты баярства шляхты.
якая разам з палітычнымі прывілеямі польскай шляхты пачала пераймаць польскую мову і культуру. На працягу 2 стагоддзяў да канца Рэчы Паспалітай шляхецкі палітычны народ у Беларусі, гэтаксама як ва ўкраіне і Літуве, ужо спрэс быў польскім не толькі моўна-культурна, але і ментальна. Падобныя працэсы адбываліся ў чэхаў, славенцаў, дзе шляхта анямечылася, славакаў з іх мадзярызацыяй сацыяльнай эліты і ў іншых народаў цэнтральна-ўсходняй Еўропы. Беларушчына трымалася ў агромністай сялянскай масе у форме традыцыйнай сялянскай культуры. Літаратурная беларуская мова заняпадала. Калі Беларусь трапіла пад Расею, стала яшчэ горш, бо да паланізацыі элітаў дадалася русіфікацыя, якая паступова набірала татальны характар. Расійскія ўлады увогуле не жадалі лічыць беларусаў народам. Самае большае, на што дазвалялася, рэгіянальная адметнасць у форме западна-русізма. Галоўная асаблівасць беларускага руху палягае ў тым, што ён апазняецца ў параўнанні з суседнімі народамі. І прычына не ў некай нехлямяжнасці беларусаў, а ў аб'ектыўных фактарах. Можа быць, галоўны фактар у тым, што беларусы знаходзяцца паміж двумя мацнейшымі народамі, расейцамі і палякамі, якія пастаянна імкнуліся і імкнуцца уключыць беларусаў у кантэкст сваёй культуры і зрабіць складной часткай уласнага народу. Pańskie imię i nazwisko? Janka Zdolnik, panie uczony. Janusz Zdolnicki. Niezawodnie typ wschodniookresowego Polaka z niemałą dozą krwi poznańsko-góralskiej. Ludność ta obecnie rozkrzewia się na 2 gałęzi rodowe. Plemiona Białorusinów i plemiona też Białorusinów z pochodzenia renegatów i degeneratów. Иоанн Здольник. Истинно русский тип северо-западной области. И, безусловно, с примесью монгольско-финской крови. Родной язык общерусский, великолепно усовершенствованный, но с большой примесью непонятных слов. Прычынаў запазнення беларускага руху адносна суседзяў было некалькі. Па-першае, тэрыторыя краіны цалкам уся трапіла да аднаго, а не да некалькіх захопнікаў. І ў беларусаў не маглі з'явіцца гэтак званыя культурніцкія п'емонты, плацдармы нацыянальнага руху. Як ва ўкраінцаў і палякаў у аўстрыйскай Галіцыі, у літувісаў у прускім клайпецкім краі, называным у 19 стагоддзі Малой Літувай. Па-другое, расейскія імперскія ўлады не прызнавалі беларусаў самастойным народам і не дазвалялі нават пачатковай адукацыі народнай мове. Па-трэцяе, расейцы ў змаганні з пальшчызнай пасля антырасейскіх паўстанняў праводзілі палітыку татальнай русіфікацыі беларусаў, каб не аддаць іх пад польскі ўплыў. У выніку склаўся негалосны польска-расейскі кансенсус, які знайшоў свой выраз у знакамітым этнаканфесійным падзеле беларусаў. Каталік то паляк, а праваслаўны рускі. А вось як і калі пачаў зараджацца беларускі нацыянальны рух? Ну вось этап гэтай асветнай беларускага нацыянальнага руха распачынаецца дзесьці так у другім дзесяцігоддзі 19 стагоддзя. Як і ў суседзяў? Можа, з невялікім спазненнем, все ж таки, ў параўнанні, там, скажем, з чэхамі, так, на гадоў 20. Але, по вялікаму рахунку, з большасцю суседзяў больш-менш у адным і тым самым часе і ствараюцца падручнікі, якія даследуюць беларускую мову, слоўнікі ствараюцца, этнаграфічныя даследаванні, той падмурак, які пазней дазваляе перайсці да наступнага этапу нацыянальнай агітацыі. Этнаграфічнае вывучэнне традыцыйнай культуры ў Беларусі пачало перарастаць у адраджэнне, а па сутнасці стварэння сучаснай літаратурнай беларускай мовы. Польскамоўныя мясцовыя літаратары уводзілі ў творы беларускую народную гаворку. Як трапна заўважылі гісторыкі літаратуры, пачаўся сустрэчны рух літаратуры і фальклору. Ян Чачот, Владзіслаў Сыракомля, Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч, Ян Баршчэўскі стварылі першыя літаратурныя творы на сучаснай беларускай мове. Жывой народнай мовай адзначаліся парадыйна-сатырычныя паэмы, напісаныя ў жанры бурлеска, «Энеіда на выварат», створаная каля 1820-х гадоў,
і Тарас на Парнасе з середини 19 стагоддзя. Урэшце, выданне зборніка вершаў Францішка Багушевіча «Дудка беларуская» у 1891 годзе засведчыла, што беларуская літаратура выйшла на самастойны шлях. Беларуская мова вярталася ў высокую культуру. 19 стагоддзя, пачаткі зараджэння. А якія былі вынікі 19 стагоддзя для беларускага руху ў параўнанні з суседзямі? Ну, дзесьці пасля паўстання 63-64 гадоў беларускі рух пераходзіць у фазу агітацыйную, нацыянальнай агітацыі, ад асветніцкай, навукова-асветніцкай фазы. І гэтая фаза, па сутнасці, доўжыцца да пачатку Першай сусветнай вайны. І эфектам гэтай фазы стала тое, што пачынаецца трэці этап. Масавы палітычны рух, і беларусы абвяшчаюць незалежнасць Беларусі. Па вялікаму рахунку амаль адначасова, а нават і хутчэй, чым многія нашы суседзі. Такім чынам можна ацаніць, што беларускі нацыянальны рух у 19 стагоддзі, хоць можа у нечым быў слабейшы і значна можа быць слабейшы за суседзяў, выканаў сваю галоўную гістарычную місію. Беларускі нацыянальны рух у 19 стагоддзі, хоць і развіваўся з запазненнем у параўнанні з суседзямі, але не занікаў, працягваў даспяваць у народнай гушчы. Галоўным аб'ектам нацыянальнай агітацыі была агромністая сялянская маса. Кастусь Каліноўскі з-пад Шыбеніцы звяртаўся да сялянаў: «Браты мае, мужыкі родныя». На час смерці Каліноўскага яшчэ не было яснасці, якая назва замацуецца за гэтым народам і яго краінай. Нацыянальны рух развіваўся ў двух асобных плынях – каталіцкай і праваслаўнай, якія не перапляталіся між сабой да пачатку 20 стагоддзя. Патрыёты-каталікі карысталіся назвай Літва, тэрмін «Беларусь» быў больш пашыраны сярод патрыётаў праваслаўных. Але і тыя, і другія былі перакананыя, што належаць да адметнага самастойнага народа не польскага і не расейскага. Для голаснай заявы пра сваё існаванне беларусам заставалася няшмат часу, і ён надышоў разам з рэвалюцыяй 1905 года. 19 стагоддзя было вызначальным у працэсе нацыятворчасці беларусаў. І хоць гэты працэс запазняўся ў параўнанні з суседзямі, галоўна было зроблена закладзеныя асновы. Было акрэслена назва народа і назва краіны – беларусы і Беларусь. І таксама прыблізна той самы час дамовіліся паміж сабой украінцы і русіны, што іх народ будзе называцца украінцы. Асноўныя падзеі змагання за беларускую нацыю і за беларускую дзяржаўнасць разгрануліся ад пачатку 20 стагоддзя, але гэта асобная размова.